100 гадоў таму нарадзіўся Васіль Быкаў, адзін з найбуйнейшых пісьменнікаў Беларусі 20-го стагоддзя, адзін з найбольш відных грамадска-палітычных дзеячаў Беларусі. За што яго цэняць беларусы і за што ненавідзіць рэжым Лукашэнкі? Пра гэта мы пагаворым сёння ў Піку Свабоды. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. А мои сённяшнія госці Сергей Дубавец з Вільні і Сергей Навумчык у Прадзе. Прывітанне вам. Добрый день. Дорогие гости, спочатку я хочу даведацца ваше меркаванне по адным сказе. Хто такі Васіль Быкаў сёння для вас? Для меня Васіль Быкаў – это национальный гений. Сергей у Вільні? Для мяне гэта актуальны беларускі пісьменнік, клясык нашай літаратуры. Вось тады, Сергей, працягнем з вами якраз эту думку, таму што са школьнай праграмы, з якой, відаць, большасць, прынамсі, маладых беларусаў ведае Быкава, гэта ўсё ж такі пісьменнік пра другую сусветную вайну. Чым гэта тэма можа быць цікавая сёння, калі гэта тэма здаецца для многіх архаічнай, хаця і эксплуатуе рэжым, тым не менш, гэта ўжо вельмі даўняя гісторыя. У тым і рэч, што Быкаў ніякі не ваенны пісьменнік, як яго стараліся прадставіць, каб уключыць у абойму і такім чынам у абойме правільных савецкіх ваенных пісьменнікаў, там франтавікоў, акопная праўда і ўсё такое, лейтэнанцкая проза, каб такім чынам яго ахаваць ад той крытыкі, якой было найчасцей несправядлівай супраць Быкава вельмі шмат. Што мы ведаем з Быкава пра вайну? Нічога. Мы не даведаемся, скажем, у Вячеслава Адамчыка мы будзем чытаць цэлыя раманы, дзе мы спазнаем гэтую вайну, у Быкава яе няма, бо Быкаў, паўтаруся, не ваенны пісьменнік, гэта пісьменнік экзістэнцыйнага выбару чалавека, у якіх бы складаных умовах ён не быў. Ці то вайна, ці то Чарнобыль, ці то Афганістан, што заўгодна, самыя розныя тэмы, ці то прэзідэнцкая дыктатура ў Беларусі. Быкаў піша пра чалавека. Толькі і больш ні пра што. Таму першае, што трэба скарэктаваць у поглядзе на Быкава, гэта выкінуць вот эту штамп, што ён ваенны пісьменнік. Быкаў не ваенны пісьменнік. Это вельмі цікавая думка, Сергей, ці вы з ёй згодны? Таму што ўсё ж такі, зразумела, што ў школе найперш ён прадстаўляецца як ваенны пісьменнік, ён сам прайшоў вайну. Ну так, я цалкам згодны з Сергеем. Ввогуле, самае горшае, што магла зрабіць савецкая крытыка літаратурная, гэта вось аднесці Быкава да гэтай катэгорыі ваенных пісьменнікаў. Проста ён пісаў на матэрыяле вайны, паколькі ён ваяваў, ён гэта добра ведаў, ён і потым войску служыў некалькі гадоў. Гэта проста фон, на якім адбываюцца падзеі, на якім развіваюцца характары. А знак бяды – гэта ваенная проза ці не ваенная проза. Там значная частка дзеяння – гэта перад вайной. Вось, а пойдзем, скажем, далей, гэта, скажем, на чорных лядах, там слуцкае паўстанне, альбо, напрыклад, прыгадаем ягоныя прыпавесці, альбо зборнік «Сцяна», і тое ж самае аднайменнае апавяданне «Сцяна», дзе дзейнічае, здавалася б, палітычны вязень. Так, вот там рэальна сядзіць чалавек, які за палітыку, як сёння б сказалі, сядзіць. Але, это ўсё роўна сказаць, што гэта там апавяданне пра палітычных вязняў. Не, канешне, гэта апавяданне, як і ўсё іншае ў Быкавы, гэта проза пра чалавека, пра характар чалавека, пра ягоныя пакуты, пра ягоныя сумненні, пра ягоныя рашэнні, перамогі і паразы. Дарэчы, для вас ён все-таки больш як пісьменнік ці грамадска-палітычны дзеяч важны? Я думаю, што пароўну. Я разумею. Я думаю, што пароўну. Я вот зараз, можа быць, паўгода перачытываю Быкава. Я калі скажу, што яго панове адкрываю, гэта будзе неправда. Неправда, бо будзе пафасна гучаць. Але насамрэч, там пастаянна натыкаешся на такія глыбіні, якія, скажем, раней ты не заўважаў. Гэта вельмі тонкая
тонкая психалагічная проза. Тонкая психалагічная проза. Калі вярнуцца да вашага пытання, я думаю, што, может быть, мы про гэта паговорым, але я думаю, што Быкаў бы не адыграў бы вот той выключнай ролі ў нацыянальным руху, у нацыянальным адраджэнні, калі б ён не быў вось такім выбітным пісьменнікам, бясспрэчным такім літаратурным аўтарытэтам. Таму я скажу, гэта і выбітны пісьменнік, я лічу, геніальны пісьменнік, геніальны празаік, і, канешне, нацыянальны дзеяч, грамадскі дзеяч, палітычны дзеяч, калі хочаце. Спадар Сергей, который у Вільні, скажите, вось, а вы напэўна чулі, ёсць прэтэнзіі такіх праўладных колаў да Быкова, маўляў, вось яго сёння выстаўляюць такія людзі, як вы і Сергей Навумчык, як дысідэнтам у савецкія часы, а гэта быў чалавек, который атрымліваў савецкія ўзнагароды, розныя медалі за сваю творчасць, і па сутнасці не быў рэпрэсаваны, напрыклад, як былі рэпрэсаваныя украінскія пісьменнікі ў той жа самы час. Ну, я не сказал бы, что Быков был диссидентом, але что самое тут головное, это разуметь, что мы говорим про Быкова письменника. И это самое головное, это письменник, який, в принципе, живе, як пише, и пише, як живе. И он увесь у гэтым, он бы не досягнул таких вяршыняў, калі б ён не быў вот настолькі самадастатковым менавіта літаратарам. І другая абсалютна іншая плынь, вот гэтыя там сядзенне ў прэзідыуме, атрыманне нейкіх прэмій. Трэба тут две рэчы трэба разумець, што ў савецкай Беларусі ўсё ж такі начальство да пісьменнікаў і да літаратуры ставілася зусім па-іншаму. Это была вельмі важная і для Машэрава, і для наступных важная частка жыцця краіны, БССР, рэспублікі. Вось. І з другога боку, вось гэтыя ўсе ўзнагароды, там, медалі, прэміі, гэта як ахоўны колер. Я думаю, Быкова просто які-небудзь там Кузьмін, да і той жа Машэраў стараліся зберагчы ад вот этой наездаў, лаянкі, сварак на яго, таму што ён ўсё ж такі быў, трэба прызнаць, з савецкіх пазіцыяў абсалютна неправільны пісьменнік. І з вялікім боем часам выходзілі ягоныя творы з боем з цэнзурай. Вось. Таму тут дзве... Тое самае для мяне, скажем, Быков як лідар, там, апостол нацыянальнага адраджэння, это асобна літаратура. І нават праз яго характар, калі з ім размаўляеш, бачыш, што гэта чалавек глыбока ў сваёй літаратуры. Але калі ён бачыць, што ён сваім аўтарытэтам, як Сергей слушна сказаў, можа нешта зрабіць, ён это рабіў, так як тады на тым знакамітым паседжанні ў Доме кіно. Калі аказалася так, што сабралася 300 чалавек, здаецца, але самы і партыйных, там і непартыйных, але самы аўтарытэтны ў зале чалавек быў Быков. Дарэчы, Сергей Дубавец, для тых гледачоў, которые не ведаюць, мае на ўвазе сустрэчу аргкамітэта Беларускага народнага фронту ў Чырвоным касцёле. Сергей, вы там таксама... Мы якраз з Сергеем разам туды, здаецца, і прыйшлі. Потым яшчэ Володя Орлов сидзеў. Так, да было 19 кастрычніка 88 года, калі Быков взяў просто, можна сказаць, сілай адгарнуў мікрафон ад супрацоўніка аддзелу культуры ЦК КПБ Ростислава Бузука і павёў сход так, як мусіў ён ісці, тады ўжо быў абвешчаны аргкамітэт. А ці было для вас гэта тады з такой, нечым дзіўным? Таму што ўсё ж такі ён быў вядомы, як савецкі пісьменнік. Што б мы зараз не казалі, тым не менш ён быў такім чалавекам. Ён па-расейску размаўляў. Ці ён для вас тым класічным быў БНФаўцам як паддашак? Ён ж не быў паддашку, не быў майстроўні, не быў тутэйшых. Вось, ведаеце, Дзіма, у мяне быў такі эпізод в дзяцінстве, які я, может быть, впершыню зараз пра яго скажу, які мяне вот тады ўжо так,
настроіў на тое, што Быкаў это не зусім як бы савецкі пісьменнік. Сергей правильно сказаў, так, толькі я паправлю і вас, Дзіма, і Сергея наконт медалёў. Медалі ў яго былі, медаль, здаецца, за отвагу і за вайну, а за літаратуру у яго былі ордэны, вышэйшыя ордэны, ордэн Леніна, медаль зорка героя сацыялістычнай працы, яго самым вышэйшым чынам узнагароджвалі. Ён, між іншым, не так ужо часта і сядзеў у гэтых прэзідыумах, калі взяць, скажем, з іншымі героямі са працы, там, скажем, Іванам Шамякінам ці Максімам Танкам. Вот у 1975 годзе прыехала група пісьменнікаў у Віцебск. І у мяне бацька быў, тады ён быў партыйны работнік, сакратар гаркома партыі, і у мяне была запісана такая кніжка, і кажу, пахадзі, збярэш, так сказаць, аўтографы. Я стаяў, падышоў Быкаў, кажу, што ты хлопчык, кажу, так. І ён мяне пачаў вазіць па гэтых самых, так сказаць, а там быў яшчэ і Бураўкін. Бураўкін быў добрым сябрам бацькі. І вот калі ён сказаў, Бураўкін, што вот это вот, між іншым, Сергей, это сын, Быкаў да мяне страціў абсалютна весь інтарэс. Ага, сынок начальніка, сынок партыйнага начальніка, все. І я ведаў цудоўна, што это чалавек, які да партыйнага начальства ставіцца так зусім вельмі дрэнна, хаця ўжо той момант сам Быкаў быў і абласканы, ён жыў у горадні, в тым же самым доме, дзе жылі гэтыя сакратары абкамы і так далей, але у яго такое было. Я калі праз шмат гадоў потым прыгадаў Быкаву гэтую гісторыю, ён пасмяўся, кажу, наврад ці, можа быць, хтосьці мяне там пазваў там, але гэта так было, Таму я весь час, скажем, Быкава і Караткевіча, якога таксама, атрымаўся з дзяцінства ведаў, я іх неяк так выдзяляў, з гэтай катэгорыі, якая была разам як бы з начальствам. Бо гэты, скажем, першыя 20-30 пісьменнікаў, гэта быў, па сутнасці, такі беларускі эстаблішмент. І яны рэальна мелі магчымасці больш, чым, скажем, міністры, бо яны маглі бы там мець уласныя дачы, ты не маглі, уласныя машыны міністры не маглі, і гэтак далей. І Быкаў, ён, мне гаварылі з Сергеем, Сергей казаў, што ён быў здзіўлены, калі ў 80-м годзе Быкаў напісаў прадмову да двухтомніка Караткевіча. У мяне ніякага такога здзіўлення не было. У мяне было толькі здзіўленне тады, калі ў 82-м годзе мой аднакурснік Сергей Дубавец, мы, памятаю, ўжо прыехалі там з Бульбы, пасля лета, кажа, ці ты чытаў у полымя знака беды Быкава? Я кажу, не. Пачытай, дзядзька, это зусім іншы Быкаў. Я пачытаў, і сапраўды я быў агаломшаны. Это быў абсалютна іншы Быкаў. Магчыма, за кошт таго, што гэта тэма ўжо была, там ён закранаў рэпрэсіі, ніхто тады пра рэпрэсіі не пісаў. Ён паказаў там Чэрвякова, і ўжо можна было так здагадацца. Таму вось такое. А далей, мы можам прыгадаць, што ўжо адразу, калі пачалося такое разняволенне, перабудова, у Быкава былі вельмі смелыя публікацыі і ў савецкай культуры, ў літаратурнай газеце. Ён выступаў за Шагала, ён падтрымліваў тады нашы змаганні за Шагала. У мяне з ім была перапіска, ездзіў я да яго у Менск. Таму ўжо да гэтага моманту з мартыралогам у мяне было абсалютна яснае разуменне, што гэта чалавек, які проста будзе падтрымліваць дэмакратыю, падтрымліваць перамены. Это такое прыватная ацэнка, она чыста прыватная. Спадар Сергей, а ці вы не шкадуеце, што Быкаў не пайшоў у прэзідэнты? Ці меў бы ён шанец? Як я ўжо казаў, гэта быў бы палова Быкава ці траціна Быкава, не ведаю. Ён быў ўсё ж такі пісьменнік найперш, і я думаю, свой творчы час для яго быў найдаражэйшы за ўсё. Мне так уяўляецца, бо хіба што, калі б ён па-іншаму ставіўся, ён бы і не стаў Быкавым. Вось. І все ж таки трэба прызнаць, што ён быў мудры чалавек. А што такое прэзідэнт у часы, калі прэзідэнтам стаў Лукашенко, это
у кожным разе была нейкая нечистая гульня. І у нас яшчэ не было дэмакратыі, у нас быў нуль палітычнай культуры ў вярхах там і паўсюль. Это все толькі нараджалася. І яно было настолькі кволае, што гатова было ляснуцца. Просто людзі не утрымаліся б, ну, тых, хто ўжо трошкі валодаў там азамі палітыкі і палітычнай культуры. Ну, так яно ўрэшце і адбылося. І уявіце сабе ў гэтым бедламе, ў гэтых пагромах всякіх, там недзе быкаў будзе. Ну, это зусім недарэчна было б. Ён пісьменнік. Калі вы маеце што дадаць? Не, ну я подтвержу тое, што сказаў Сергей, і гэта, між іншым, абмяркоўвалася. Ну, Василий Владимирович, ён же быў сябрам Сойма БНФ, он хадзіў на все паседжанні Народнага фронта, я маю на увазе Сойма БНФ, і калі абмяркоўвалася пытанне пра прэзідэнцтва, ён, між іншым, ён падтрымліваў, я маю на увазе нас, апазіцыю БНФ, тым, што прэзідэнцтва нельга вводзіць. Вот зараз таксама гэтыя быкаўскія дні, ну, супадаюць і фактычна з 30-годдзем першых гэтых і фактычна адзіных прэзідэнцкіх выбараў. Так, сёння серада, а ў нядзелю так, першыя выбары. І, в прынцыпе, адказ, вот мой адказ на гэтае пытанне, што магло б, ну, як бы так уратаваць Беларусь вось ад прыходу Лукашэнкі, я за 30 гадоў прыйшоў да высновы, што калі ўжо былі прэзідэнцкія выбары, толькі Лукашенко мог перамагчы. Толькі Лукашенко, больш ніхто. Адзіны спосаб яго не дапусціць, гэта было ввогуле не вводзіць прэзідэнцтва абсалютна. Вот за гэта быў Народны фронт, за гэта быў і Быкаў. А Василий Владимирович катэгарычна, яму была такая прапанова, ён катэгарычна адмовіўся, ён сказаў, што гэта не яго, ён падтрымаў Пазняка, быў ягонай давернай асобай. Напэўна, ён, конечно, разумеў, я думаю, разумеў, што Пазняк не пройдзе не таму, што былі там нейкія хібы ў праграме, там БНФ ці штось. Ён проста разумеў, што вось гэтыя 200 гадоў такой акупацыі расійскай вельмі моцны такі пласт, праз які яшчэ вось гэтае, ну, нацыянальнае зерне, но толькі прабілася, яно яшчэ не можа сябе неяк так раскрыць, паказаць, што, ну, мала вот гэтых 3-4 гадоў такой, ну, кволай дэмакратыі, якія былі, і грамадства яшчэ проста не гатовае. Ну, так яно і аказалася. За 20 год у Беларусі не ўзнікла ніводная вуліца ў горадзе. Ёсць, здаецца, нейкі завулак у нейкім мястэчку, так, імя Быкава, і не быў таксама адкрыты ніводзін помнік Быкаву. Відавочна, што для Лукашэнка, для ягонага рэжыму Быкава это нават пасля смерці адзін з ворагаў, хаця ён пачаў выказвацца больш лагодна, некалькі гадоў таму сказаў, што да, он против меня, но он великий писатель, потому что не паэт. І, на вашу думку, вось чаму нават 20 год пасля смерці працягваецца вось такая нянавісць да яго? Можна ж было б таксама, скарыстаўшы імя Быкава, паставіўшы яму помнік, пайграць на нейкіх нотках, скажем так, на тых людзях, которые любяць Быкава? Я думаю, тут дзве прычыны. Суб'ектыўна, это тое, што вось ужо названае гэта прозвішча не раз у нас сёння Лукашенко. Лукашенко чалавек, які нікому нічога не можа дараваць, які вельмі трымае глыбока ў сябе свае крыўды. Ягоная вялікая крыўда, што Быкаў быў супраць яго. Пачынаю, яшчэ нават да 94-го года. А ён не спрабаваў нейкім чынам здабыць сімпатыю Быкава у тыя часы, калі выйшаў да Беларусі? Я думаю, што ён цудоўна разумеў, што не будзе сімпатыі, бо яшчэ ў 93-м годзе, ну, прыгадаем, што Быкаў быў адным з першых, хто папярэдзіў грамадства пра тое, хто прыйдзе. Ягоны гэты артыкул у жніўні 93-го года, ён называўся, ну, блізка да назвы, працытую, што дзеля ўлады яны гатовы аб'яднацца хоць самім д'яблам. На палову паласы народнай газеты быў цалкам прысвечаны Лукашэнку і ягонаму памкненню аб'яднаць Беларусь з Расіяй. Лукашенко яшчэ быў толькі дэпутатам тады, я заўважу. Вось, і далей ужо выбарчая кампанія. Канешне, ён разумеў, што гэта не атрымаецца. У лепшым выпадку яму ўдасца яго, скажем так, прымусіць маўчаць. І прымусіць маўчаць не ўдалося, вось, прыйшлося, так сказаць, Быкаву пакінуць Беларусь, але і там ён не маўчаў. Канешне, Лукашенко яму проста гэтага не можа дараваць ніяк. Гэта суб'ектыўная прычына, зрэшты, было б дастаткова аб'ектыўная, тым, што, канешне, Быкаў абсалютна ніяк, ну вот, ён з ягоным пачуццём адказнасці, пачуццём беларускасці, пачуццём чалавечнасці,
з верай у нацыю ён зусім ніяк не супадае з тым, што робіць вот ужо 30 гадоў гэтая ўлада, якая проста па кавалках здае суверэнітэт Беларусі. Гэта тое, супраць чаго Быкоў выступаў. І, конечно, тут ёсць, безумоўна, свая д'ябальская логіка, што нічога ўлады для памяці Быкова не робіць. Сергей, а на вашу думку, а ці не страціла беларуская літаратура ў сувязі з тым, што Быкаў моцна пачаў быць заангажаваны ў грамадска-палітычную дзейнасць? Бо, па сутнасці, з 90-х гадоў не было ўжо такіх вялізных твораў, якія былі да гэтага Быкова. Былі прыпавесці, былі апавяданні, вы тады працавалі ў нашай Ніве, таксама выдавалі, публікавалі яго, але гэта ўжо было зусім іншае. Ці я памыляюся з увагі на сваю маладосць? Я думаю, гэта памылка, таму што пісьменнік можа працаваць у розных жанрах, але разгарніце там тую ж сцяну кніжку і разгарніце «Мёртвым не баліць», адну з першых аповесцяў. І калі у вас ёсць навык чытання, вы пазнаеце, што это Быкаў. Я вот зноў жа падкрэсліваю, што ён пісьменнік. І да канца жыцця ён абсалютна нястомна працягваў. Столькі ў яго было ідэяў, столькі фантазій, столькі жадання увасобіць пэўныя тэмы, якіх ніхто не кранаўся. Правесці іх праз гэтую псіхалогію, праз гэты экзістэнцыйны выбар, то бок падняць над рэчаіснасць, паказаць эту важнасць гэтых тэмаў, што ён не спыняўся ніколі, як пісьменнік. Сергей, вы чалавек, які вядомы пэўным культам Быкова. Людзі, которые сочаць за вашымі сацыяльнымі сеткамі, могуць бачыць, што гэта адно з такіх частых прозвішчаў, которые вы узгадваеце. Вы нават, здаецца, і працуеце за ягоным сталом, за которым ён працаваў праз, ён у вас дома стаіць. Што вы сам, як чалавек, які прасякнуты, прабачце, Быкавым, што вы сам лічыце самым каштоўным з ягонай літаратурнай спадчыны? Што б вы параілі чытаць і перачытваць? Асабліва маладым людзям, на Ютубе нас глядзяць пераважна моладзь. Сказаць канкрэтна, што Светлане Ціхановскай, калі яна была ў Празе, я параю прачытаць «На чорных лядах». Яна сказала, што яна прачытае. Паабяцала. Я зараз перачытаў «У тумане», перад гэтым «Пакахай мяне, салдацік», які я таксама раю перачытаць. Я перачытаў Сотнікава, перачытаў таго Сотнікава, які быў надрукаваны тады ў 70-м годзе в «Новым міре», руская версія, беларускую версію, рускую, і потым в больш пашыраным, дакладней у першапачатковым варыянце ліквідацыі, якую выдаў Сергей Шапран, непадцэнзурнае выданне, таксама вельмі цікава, хаця я, можа быць, крамольную рэч скажу. Конечно, тое-сёе там цэнзура выкрэсліла, але все роўна нават у падцэнзурным варыянце Сотнікаў просто выглядае манументальнай, такой, я б сказаў, антычнай літаратуры, антычнай такой магутнасці. І гэта, конечно, знак беды. Гэта знак беды. Знак беды, я лічу, што гэта не пераўзыдзенае пакуль што, ва ўсялікім разе, я не ведаю, колькі пройдзе, дзесяцігоддзяў ці стагоддзяў, калі проза беларуская, дай Бог, конечно, каб это здарылася, калі просто пераўзыдзе гэты ўзровень. Я увесь час даволі доўга шкадаваў, што я не задаў Быкаву одно пытанне, хаця меў магчымасць яго колькі разоў задаць. Яго апошняя фраза у Быкаве, у знакі бяды, а бомба на ўзгорку чакала сваёй пары. Там Сцепаніда паклала бомбу, і гэта бомба ляжыць. І мне парывалася спытаць: Васіль Владимирович, а што калі яна ўзарвецца, гэта бомба? І дзіўным чынам я ніколі гэтага пытання яму не задаў. Ні ў Менску, ні ў Нямеччыне, ні ў Празе, калі там, літаральна там праз дзень з ім сустракаўся. І доўга шкадаваў, а потым зразумеў, не, правільна. Правильно. Такі справа не в тым, што ў літаратуры адкрыты фінал, гэта самы моцны фінал, а, відаць, все ж таки это і ў філасофскім сэнсе для тое, што яшчэ пакладзена, і тое, што яшчэ нацыя назапасіла, і дзе гэта павінна выбухнуць, відаць, мы не ведаем. Але гэта калі-небудзь здарыцца, і дай Бог, каб все ж таки это было на
карысць, каб все ж таки нацыя сваю місію выканала. Сергей з Вільні, які ваш рэйтынг кніжак Быкова, што вы параеце? Я бы параіў усё. Рэч у тым, што я не... Это все Быков, это как бы одна плоть. Вся эта литература, написанная им, это есть Быков, и яе якость, ну, на мой погляд, она бездокорная, и рейтинги тут складать не выпадае. Іншая рэч, што калі казаць пра моладзь, я не вельмі уяўляю. Моладзь звычайна лічыцца в нейкая выхаваўчая роля літаратуры, там, але Быков да этой літаратуры не належыць. Это хутчэй трэба там Джека Лондона чытаць, Дюма, можа быць. А Быков – это экзистенциализм чистый, только в параўнанні, скажем, с Камю, это вельмі цяжкі экзистенциализм. Калі б это былі барцы розных вагаў, то Камю быў бы сярэдняй вагі, а Быков быў бы, безумоўна, цяжкай вагі. Вось. Асноўнае, што там, што дае нам проза экзістэнцыялізму, быкаўская найперш. Яна засцерагае ад бяды і у самых розных чалавечых сітуацый яна засцерагае ад, скажу так, несправядлівасці свету. Несправядлівасць свету, якая праяўляецца, якой мы часам нават здзіўляемся, як такое можа быць. Вот эта проза, яна на экзістэнцыйным узроўні, на ўзроўні існавання розных людзей, там асобаў, яна дае нам такія сітуацыі, такія механізмы, з якіх мы лепш пазнаем небяспекі, якія нас чакаюць у свеце. Як у Сартра там пекла – это тое, што ствараюць самі людзі. Не чарты, не дзесьці это адбываецца ў галовах людзей. Нараджаецца это пекла, раптам мы жылі нормально, і пачалося такое. Но это все ствараюць людзі. А у Быкова все персонажи – это люди. Он не про Мядзведзяў піша. Вось. І мы робімся больш разумнымі і больш гатовымі да праяваў несправядлівасці. Вот это самое каштоўнае і для моладзі, але ўжо такой дарослай моладзі, не для падлеткаў. Безумоўна, Быкова трэба чытаць і узбагачацца этим усім. Пытанне, Сергей, таму што як тая бомба ляжыць кніжка разгорнутая Быкова і чакае сваёй пары. Гэта новае выданне, скажыце пару слоў. Ну так, зараз у Празе асветная суполка Скарына пры дапамозе фінансавай рады БНР і іншых дабрачыннікаў выдала вось гэтую кніжку невялікую. Васіль Быкаў на свабодзе ў кантэксце Рэмбранта, далёка ад дому. Гэта зборнік успамінаў і даследаванняў пра Быкова, а таксама 100 ягоных цытат. Тых цытат, якія так ці інакш прагучалі ў інтэрв'ю, таксама пераважна на хвалі радыё «Свабода». Сергей сказаў, што быкаўская творчасць, безумоўна, літаратура, як відаць, всякая добрая літаратура нечым нас вучыць, ну, пэўна, вучыць, але гэта, можа, так апасродкавае такое ўздзеянне. А вось нейкія больш прамыя ягоныя звароты, мне падаецца, яны могуць уздзейнічаць больш актуальна, тым больш, вот, калі мы говорим пра моладзь, мы ведаем, што моладзь сёння, каб моладзь прачытала нейкі раман 500 там ці колькі старонак, это, напэўна, это штосьці з катэгорыі ілюзіі. То вы зрабілі ў фармаце Твіттера або Тіктока, так? Так. Не, ну тут саме розна, але я вас просто працытую самую апошнюю ягоную у нас хвілінка ёсць выказванне. Самае кепскае – палітычны анабіёз нацыі. Самае неабходнае – прачнуцца і падняцца з каленяў. Вось гэта, я думаю, фраза, якая можа навучыць нас шмат чаму.
Дзякуй вялікім сёння бодум Сергеем, Сергею Дубоўцу, Сергею Навумчыку. Спадарства, у нас на сайце Радыё Свабода ёсць кніжкі, прысвечаныя Васілю Быкова у закладцы «Бібліятэка Свабода». Таксама на Ютубе, у адмысловым канале «Падкасты Свабод» вы можете знайсці аўдыёкнігі і у тым ліку з голасам самога Васіля Быкова. У стагоддзя беларуская класіка – гэта вельмі добрая нагода, каб паслухаць яго голас і ягоныя пасланні нам. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік Свабоды». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.